Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя слухачы. Сёння мы з вами пазнаёмімся з цудоўнай казкай Аллы Кажэра «Павучок-цымбаліст». Я трымаю ў руках цудоўную кнігу Аллы Кажэра «Казкі». Выдадзена яна ў Мінску выдавецтвам «Каўчэг» у 2017 годзе. Шчыра дзякую сына Аллы Кажэра Аляксандра за дараванне кніг казак і зборнікаў вершаў сваёй маці для працы з дзецьмі. Малюнкі да казкі зроблены выхаванцамі Эўрыкі пад кіраўніцтвам педагога Лябецкай Лідзіі Васільеўны. Казка «Павучок-цымбаліст». Малюнак Кравец Анастасіі, 12 год. Міколка з братам кожную раніцу бачылі гэтага павучка. Ён заўсёды спускаўся на павуцінцы аднекуль зверху і садзіўся на іх падваконнік. Дзеці ведалі ад бабулі, што павучкоў нельга крыўдзіць, бо яны прыносяць добрыя весткі. Аднойчы бабуля расказала ім, што існуе старажытная легенда. Быццам павучкі уратавалі ад ворагаў маленькага Ісуса Хрыста. Ворагі шукалі малога, каб загубіць яго, а бацька Іосіф і маці Багара, дзіца Марыя уцякалі і хаваліся. Аднойчы ўжо не было дзе хавацца, а ворагі былі зусім блізка. Раптам яны ўбачылі пустую хату і рашылі ў ёй схавацца. А ворагі ўжо побач. І тады павучкі сплялі на ўваходзе вялікую павуціну, што поўнасцю закрывала ўваход. Ворагі пастаялі і падумалі, што тут нікога няма. Бачыце, толькі адно павуцінне тут. І сышлі. Так маленькі Ісус застаўся жывы. Міколка сказаў брату: «Давай будзем аберагаць нашага павучка, дадзім яму імя. Мяне завуць Міколка, а ён хай будзе Мік». Так пачалося моцнае сяброўства. Кожную раніцу Мік вітаў сяброў. Потым спускаўся на агароджу саду. Там было шмат кветак і мятлушак. Яны былі такія прыгожыя, што здавалася, быццам гэтыя кветкі лётаюць у паветры. Кожную раніцу Міколка размаўляў з павучком і заўважыў, што ён імкнецца зрабіць нешта добрае. То дожджык раптам перастане і засвеціць сонейка, то сябры раптам прыбягуць да яго і весела пройдзе дзень. То дарослыя падораць яму нешта новае. «Добрый дзень, павучок! Давай пасябруем!» А павучок аб усіх клапаціўся. Мікола з братам чулі, як ён гаварыў мятлушкам: «Апыляйце кветачкі, і яны будуць квітнець вельмі доўга». Павучок быў чароўны ткач. Ён рабіў такія прыгожыя ўзоры, што яны выглядалі сапраўднымі карункамі. Аднойчы Міколка з братам дакрануліся да іх і раптам пачулі гукі, быццам граў музыка. Хлапчукі хвалілі павучка.
Дык ты яшчэ і музыкант. Малюнак стральчонак, 14 год. Пачуўшы гэтую пахвалу, Мік рашыў, што зробіць з павуцінак цымбалы. Ён чуў, як у вёсцы на свята гралі на цымбалах. Мік звіў моцнае павуцінне. Яно было, як струны са срэбра, і развесіў іх паміж галінкамі старога бэзу. А хто будзе граць? А мушкі з камарыкамі ды мятлушкі. Хопіць ім лётаць без справы. Прыляцелі ўсе і селі за гэтыя дзівосныя цымбалы. Цяпер кожнае ранне пачыналася з цудоўнай і пяшчотнай мелодыі. Усё замірала ў садзе, слухалі музыку і дзівіліся здольнасцям павучка. А ён ведаў, што робіць прыемнае ўсім. З лесу нават птушкі прыляталі паслухаць гэтыя незвычайныя цымбалы. Над садам плылі лёгкія аблокі, свяціла сонейка. Усім было добра і лагодна. Так, адзін маленькі павучок змог зрабіць столькі прыемнага. Дзеці паміж сабою размаўлялі. Кожны з нас можа зрабіць шмат добрага, толькі трэба гэтага моцна захацець. А калі думаць пра добрае, то і справы будуць добрыя. Так бабуля сказала, так і было ў жыцці. Малюнак Ермаковіч Ганны, 12 год. Паважаныя дзеці, паважаныя слухачы, вось і закончылі мы чытанне казкі Аллы Кажэра «Павучок-цымбаліст». Калі ласка, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Дзякую вам за ўвагу.